Сябры, добрый день, добрый вечер. Я вам зараз расскажу прикол. Вы будете угорать, какой я жесткий лошара. Скажите, коли ласка, все, меня шутно, сябры, сябры. Я вам сейчас расскажу, будете угорать. Так, ну что, дайте обратную связь, потому что я уже всего боюсь. Все есть. Значит, сябры, смотрите. Я уже только что провел стрим, да? У меня-то тут все работает, да, прикиньте. А потом я смотрю, мне пишут: эй, давай трансляцию, и чувак, что такое? Я такой думаю, что-то не то, ха-ха, что-то не то. Ну нифига себе, сябры, ну я и лох. Да, вот трансляция идет, показывает, э, значит, минуту только, елки-палки. Ну, я выбачаюся. Я тогда выбачаюся. Окей, напишите как звук. Мне придется по новой закидывать документы. Я ж типа отработал, выкинул, да? Да вообще, какой капец, какой капец. Ребята, я думаю, что это, знаете что? Я думаю, что это уже как бы, ну, старость, понимаете? Я думаю, это старость реально. Потому что, ну, как такое может быть? Ну, как такое может быть? Сейчас я быстро закину документы, но зато я вам скажу, коли так все пройшло, то я зараз добра уже отрепетировал, да. Ну, я прогнал целый стрим, я уже вышел на финал. На финал уже у меня там, ну, там надо было в одном моменте типа слезу в голос пустить, я там даже сплакнул. Мгм. Вот так. Блин, ну, конечно, да. Ладно, я ожидаю вам хорошего настроя, и сейчас я постараюсь закинуть все эти паперы быстренько. Оп, раз, два, не понял. Ну ладно, хорошо. По одной, наверное, будет плохо. Да, конечно, это кошмарик. Кошмарик. Да, да, да. Ну так, сейчас быстро. Один. И я вот чувствую что-то не то. Чувствую как-то что-то не то. М, Так, два. Но зато я сейчас прогнал все. И если вы сейчас дождетесь, пока я вставлю документы кстати, м, если есть желание, напишите, калі ласка, что вы думаете про беларускага Чэрчыля, будаўніка, десантника. Падабаецца ён вам, не падабаецца. Потому что я не ведаю, что ён тут вообще нарабіў. Я сидел у цюрагі, но то, адкуль ён з'явіўся, для мяне вельмі дзіўна. Яго не было. А потым, ну, у прынцыпе, як і многіх нашых дзеячоў, да, которые ў эміграцыі. Ніхто іх не ведаў ніколі, а тут яны з'явіліся і ўсё, і во главе працэса, усё ведаюць, усе там недзе служылі у Лукашэнка ў нейкіх структурах, хто ментом, хто там яшчэ кімсьці. Вось і ўсё, і нармальна ў іх всё. А людзі, якія выйшлі, селі потым па турмах, у іх усё ненармальна. Так, сябры, яшчэ 4, мне нужна 4 дакумента. Сорян, сорян, как мне перад вами неёмка. Ну, зараз. Сёння мне пісаў, значит, спадар Анатолий Фёдоров, сказаў, што яму палегчала вельмі, што ён ходзіць сам. Вось. Ну, я говорю, вас кто-нибудь там навещает? Он говорит, да, раз
в 2 дня ко мне приходят. Вот, ну, если б я там был в этой Варшаве, я б, конечно, навестил бы его. Не знаю там, насколько там, как часто, но и не ведаю, что ему на вот и написать, понимаете, что я ему напишу. Ну, типа, ну, вы там держитесь, ну, типа такого. Да, да, его, конечно. И я думаю, что ведаеце, што не ён першы і не ён апошні. Колькі нас еще так тут, так, такая же судьба ждет, как и его. Так, шестой уже, окей. Давайте я вам пока закидываю бумаги, расповеду, с чего это вообще началась история вот менавіта с этим моим видосом. Ко мне, значит, один человек незнаёмы, напісаў, што у яго ёсць там фактура па сахашчыку, типа можете зрабіць? Я такой, ну, ну а шо, а чаму ж не зрабіць? Конечно, сахашчык цікавы чалавек, вядомы, ну, канешне, ну, надо зрабіць. Чаму не? Вось. І ён мне прыслаў вельмі вялікі масіў па яму. Просто там экселевские документы, там были, ну, вообще очень мощные с печатями документы банковские. Вот. Были попроще. Ну, они тут тоже сегодня будут. Ну, их там просто вельми шмат. Вот, и он достал мне это в такой момент, когда где-то заказчик всплыл там информационно, да. Это было давно. Я говорю, слушайте, я так особо так не разбираюсь в этих там лічбах, цифрах. Ось, если бы вы мне дапамаглі, и вы бы зрабілі там тлумачэнне там этим паперкам там, то сюда подвязали одну к другой, просто хотя бы там объяснили, да. А он такой, оба-на, говорит, окей. И мне так довольно быстро, и он выдал базу. То есть все собрал. Я думаю, ничего себе. Ну, наверное, не иначе, как хоча сахашчыку нешта зрабіць и меня выкарыстаць. Была у меня такая подозра, да. Ось. И я думаю, не буду. Не буду я это рабіць, тому что что-то мне не спадабалася. І прайшло даволі так шмат часу, больше за полгады мусіць, так. Я такой, памятаеце, на мінулым тыдні всплыла всплыла, што сахашчык без відавочнага рэпутацыйнага страху, як сапраўдны дэсантнік, зашел в актив с российским походжаннем. Ну, то бок настоящий бизнесовец, да. Бизнес мэтазгоднасць для Черчилля важнейшая за палітычную гігіену. Вось. Чалавек, які прэтэндаваў на ролю там прадстаўніка новай Беларусі без всякіх там асаблівых ваганняў, купляе кампанію з выразненым расійскім следам, да, камерцыйным шлейфам. І я просто пра што кажу, гэта не выпадковасць, да, вы самі видели там, да, по нашему хотя бы спадару, который тоже явно Александр Кнырович. Я попрацую на рэвалюцыю, канешне, за 5000 на месяц, канешне, попрацую. Ось. Это прыярытэты, то бок, ну, падкрэсліваю просто. Что мы зробім з такімі лідарамі, которые все робяць за деньги, нічога нацыянальнага няма, нічога беларускага няма, толькі грошы, грошы, грошы. Вось зараз я ўжо астыў, давно ўжо астыў. Зараз я чётка бачу і сябе добра асазнаю, што і сахашчык, і іншыя гэтыя рэвалюцыянеры, вось, пра якіх ніхто ніколі нічога не чуў, пра шмат каго з іх, вось, увайшлі ў беларускую палітыку, ну, пускай у такую, скажем так, калечную крыху, но тым не менш гэта палітыка, грошы ёсць, значыць гэта палітыка, да. Не праз прынцыпы ўвайшлі, не праз перакананні, а чыста удалося ім скарыстаць гэты момант 2020 года. Ось, і
то, што шмат людзей пацярпела ад гэтай так званай рэвалюцыі, да, атрымалі драму. Ну, для гэтых людзей, такіх як Саакашык, гэта было проста адкрытае акно магчымасцей. Вось. Карацей, я дастаў гэтыя лісты гэтага незнаёмца, вось, і зараз вам іх пакажу. Значыць, скажу вам адразу, што сцэнар, які напісаў гэты незнаёмец, быў вельмі моцны ў тым плане, што та-та-та-та-та, агентура расейская, вось, то, ну, короче, вот такой. Я праверыў усе гэтыя дакументы. Не хачу я ввогуле ніколі не перасказваю чужыя версіі, сам все праверыў, сам все зрабіў і пакажу вам то, што бачу я. І гэта вельмі моцна расходзіцца ну, можна даже сказаць, да, з закідамі, да, гэтага чалавека. Пачнем з першага дакумента. Так, зараз я зайду ў чат, пагляджу, як вы тут. Васіліна, дзякуй вялікі за донат. Так, это Новиков меня разбудил. Присылает, а когда там что, стрим, а я уже в финале, короче, уже там финальное поставил. Так, так, да, кстати, сябры, сразу скажу, если кого-то заинтересуют еще там документы, там их столько много, я взял самые крутые, самые сильные, вот, вышлю любые, это не является там тайной, вот, так что пишите, пишите. Кнырович не собирался. Конечно, не собирался. Кнырович. Я говорю, поработает на революцию. Сахащик там поработает. И все работают на революцию. Ось, да. Выкарыстоўваючы акно магчымасцей. Значыць, глядзім, першы, значыць, это вы бачыце разліковы лісток нашага Чэрчыля за люты 22 года. Люты, да? У гэты месяц пачалася агрэсія Расіі на Украіну. Сахашык уже был там шыбуёвым рэвалюцыянерам, так, вось ён тут пазначана арганізацыя, Будэкспарт СК ООО, ягоная пасада, менеджер па знешнеэканамічных сувязях, ну і стаіць выплата 666 рублёў. І гэта значыць, сябры, то, што паказвае гэта папера, што Сахашык дакументальна в 22 годзе праходзіць як супрацоўнік беларускай кампаніі. Вось, ідзём далей ад гэтага лістка разліковага. Зараз будзем складаць цэлы ланцужок. Ключавы, вы бачыце здесь печаці, вы бачыце здесь подпісы, гэта вельмі моцны доказ. Больш на гэтым не акцэнтую увагу. Усе паперы паміж сабой б'юцца, которые больш сильныя, которые без подпісаў, но ўсе там яны і па сумам, усе там супадаюць. Вось, много экселевскіх документов, это такие типа болванки, проформы, но яны былі напісаныя. Вось, ну да, у некаторых подпісаў няма. Вось, значыць, тут што? Дадатковае пагадненне ад 10 студзеня 22 года паміж польскай фірмай, спулкай з абмежаванай адказнасцю Сахаты, гэта, я так разумею, фірма таварыша Сахатова, Сахашчыка, так? Вот, польская фірма. І беларускім маналітным дваром. Самае галоўнае тут не сума, самае галоўнае механізм. У дакуменце проста напісана, што Сахаты мае права прыцягваць супрацоўнікаў маналітнага двара для работ на сваіх аб'ектах у Польшы. І не толькі прыцягваць, Сахаты абязуюцца іх вазіць по краіне, прадастаўляе ім жыллё, прадастаўляць ім там, забяспечвае трохразовае харчаванне, транспартныя выдаткі. І ад Сахаты у дакуменце стаіць Вольга Сахащик. Кем бы она могла ему быть, сябры, я не ведаю. Правда, не ведаю. Ну, вы самі бачыце, што гэта дакументальна аформлены механізм, па якім польская фірма Сахаты
магла выкарыстоўваць работнікаў беларускай фірмы на сваіх польскіх аб'ектах. І калі б гэта был адзіны дакумент, ну, можна было б сказаць: ну, Серега, ну это же ты же разумееш, это выпадковасць, но такі дакумент не адзін, і гэта сістэма. Сістэма, вось. Дадатковае пагадненне ад 22 жніўня паміж сахатым і маналітным дваром. Тут напісана сума 1,5 мільёна злотых. То бок это каля там понад 300 тысяч еўра. Калі паміж структурамі фігуруюць такія сумы, ну гэта ўжо, ну, як бы не дробны там подзаработак, да, как на Убере, вот, а пра нармальны бізнес. Не касмічныя сумы, вядома, но тым не менш. Вось, то бок у жніўні 22 года перад намі мы бачым не разрыў сахашчыка, ну, прадстаўніка Новай Беларусі там, да, будучага міністра. О, нет, 29 жніўня, все, он уже тогда министр был. 10 августа яго Святлана каранавала, вось, міністр. І он уже был міністрам вайсковым Новай Беларусі, да, вось, і тут у яго новае афармляецца пагадненне, которое подкрэслівае его сувязь з Беларусью. Вось, і ад Сахатова выступает Олег Валерьевич Сахащик. Боюсь предположить, кто бы это мог быть. Вось, ну, я думаю, что это ягоны сын. Вось, а яшчэ ў яго есть сын, который, калі я не памыляюся, папраўце мяне ў каментары, вайсковец. Вось. Так што, сябры, мы бачым, барацьба ідзе поўным ходам супраць рэжыма Лукашенка. Мы пераходзім да наступнага дакумента, глядзім, тут таксама ягоны сын. Вось, а гэта пагадненне ад лютага 23 года. Зноў сахаты, зноў маналітны двор, сума дамовы 300 тысячаў даляраў. Вот, зноў сахашчык. Так што мы ўжо бачым і 22 як мінімум год, і 23 год. Вось, сахаты, маналітны двор, польскі сахаты, сахашчыка і беларускі маналітны двор, звязаныя дамовамі, дадатковымі пагадненнямі на буйныя сумы. Вось, што тычыцца таго, што типа дамовы ёсць, а праца была па гэтым дамовам. Так, праца ёсць. Зараз я вам пакажу акт выкананых работ ад лістапада 2023 года. Сори, это, наверное, не то. Это, да, что-то я вам сейчас пропустил. Да, это акт выкананых работ. Да, сорян, сябры. Вот. Нет, это не то все-таки я вам выдал. Все правильно, да. Все правильно, извините. Вот, позначено выканавца сахаты, подвыканавца маналітны двор, агульная сума контракта $1 мільён. Справаздачны перыяд, за справаздачны перыяд 27 500 даляраў. Вось, гэта ўжо, ну, не проста нейкая там дамова на паперы, гэта ўжо акт выпаўненых работ. Вось, так што вывод, то ў канцы 23 года мы бачым не толькі дамоўленасці паміж польскім сахатым і беларускім маналітным дваром, мы бачым дакументальны след працы. Так, пераходзім у год, сябры, 24. Год 24. Вы бачыце уже тут іншую беларускую фірму Фэнсбуд. Гэта працоўная дамова. Працадаўца Фэнсбуд. Год 24, у самой дамове прапісана, там все падкрэслена,
што праца звязаная з выкананнем будаўнічых работ у Рэчы Паспалітай Польскай. Вось. Ад фірмы выступае нехта Юрый Лойка Дзюнар. Вось, то бок беларуская асоба афармляе чалавека на працу ў Польшы. Вось. Так што вот так. І хоць тут, ну, скажам так, няма подпісаў, яшчэ раз падкрэслю, што гэты дакумент у паветры не вісіць, ён супадае па логіцы з іншымі паперамі, з іншымі дакументамі, банкаўскай выпіскай Фэнсбуда, которую зараз пакажу. А там ужо ідуць валютныя паступленні і вахтавыя выплаты. А таксама супадае з разліковымі лісткамі і іншымі файламі па Фэнсбуд, якія мне даслаў гэты чалавек і якія я без праблем па вашаму запросу пашлю вам. Для мяне гэта, ну, у меня нет забароны гэта не спаўсюджваць. Так, ну ідзём далей. Самы моцны зараз будзе фінансавы блок. Банкаўская выпіска Фэнсбуд. Зараз даю. Зараз даю. Банкаўская выпіска. Ось, бачыце, да, там 3 сумы. Жнівень 24-го, 3 валютныя паступленні. Валютныя паступленні 35 тысяч даляраў, 11 з нечым і амаль 13. Усяго амаль 60 тысяч даляраў, 59. Вось, но тут важна падкрэсліць, што ў гэтым канкрэтным выпадку плацельшчыкам выступае не Сахаты, какая-то Solutions Concrete, тоже спілка з абмежаванай адказнасцю. Вось. Гэта ўжо валюта. Ну і цяпер самае цікавае. Самае цікавае, калі ласка, вось гэта. Гэта ўжо не паступленне грошаў на рахунак Фэнсбуд, а далейшы рух гэтых грошаў. Мы бачым плацёж на 3100 даляраў. Плацельшчык Фэнсбуд. Звярніце ўвагу, я там таксама ўсё падкрэсліў. Бенефіцыяры, фізічныя асобы, рэзідэнты і самае галоўнае прызначэнне плацяжу, кампенсацыя за вытворчасць работ вахтавым метадам за межамі Рэспублікі Беларусь. Вось, а гэта значыць, што беларуская фірма не проста атрымлівае валюту, але і далей праводзіць выплаты людзям за замежныя вахтавыя работы. То бок схема выглядае так: грошы заходзяць у беларускі Фэнсбуд, а пасля частка гэтых грошаў ідзе фізічным асобам як выплаты за працу па-за межамі Беларусі. Ну вось, жывая схема. Замежная праца, грошы ў Беларусь, потым выплаты людзям па вахтавым механізме. Вот, і гэта не пустая фірма, не пустая, і гэта не адзін выпадковы дакумент. Вось так. Гляну чат. Так. Ольга Лойка, есть такая Ольга Лойка, да. Не ведаю там яе. Гэта сваяк ці не яе. Ну, Ольга Лойка таксама сябе паводзіць так, як ну, працуе на рэвалюцыю. Працуе. Так и когда Зенон Поздняк двигал Сахащика и куда он его двигал? Так, подождите, это было дело, было дело. Да, я двигал Зенон Поздняк. Сейчас я не взгадаю, но он его падтрымліваў. Там же Сахащик что-то пытался рабіць, ездил там на Украину, там нешта. Ну, это как бойцы написали. Суммы указаны в минимальных значениях для обхода уплаты налогов. Вообще не знаю. Вообще не знаю, потому что
Ёсць толькі, паперы, которые вось я са штучнымі інтэлігенцыямі правяраў. Ну і, канешне, вельмі вялікую працу зрабіў той чалавек, который мне даслаў гэтыя дакументы. Вот. Так что, видите, кому война. Помню, у Ровды Александр Сахащик рассказывал про то, как военный разведчик пересекал границу через реки и леса. У Кабанчука тоже похожий рассказ был у Ровды. Ну, слухайте, я вам кажу, что что Сахащик, что Кабанчук, у всех людей, ну, может быть, гэта моя такая дрэнная рыса адмоўная, но э, даведаўшыся гэты цудоўны свет, тут за мяжой гэтую палітыку, я просто усіх людзей, якіх паказваюць нашыя СМі, ну, амаль усіх, там за выключэннем некаторых ёсць такія людзі, да, ну таму што ім таксама ж трэба, чтоб был там той же, ну, напрыклад, Павел Вусов, як процівага там, да. Вот что, мол, у нас тоже. Они працуюць як лукашисты, кагосьці показваюць, да, что о, у нас, вот, смотрите, оппозиция, там, Павел Усов, кого яны яшчэ могуць показать. Так, нет, ну, кстати, Климсерк точно такое было. И я даже сегодня видел, я просто не хочу про Зенона Станиславовича, ну, тут не хотел сегодня его вспоминать, потому что думал, что это только про Сахатчика у меня будет. Но сегодня мне попалась этот момент, я набрал, значит, Сахатчика на нашей Ниве, и там под нашей Нивой была статья про Зенона и Сахатчика. Так, так, ну что, поехали тогда дальше. Ну, подведем итог. Что, что я хотел вам показать, что хотел этот человек, который прислал мне документы, донести. Что Сахащик, он хотел сказать, он говорит, Сахащик работает на ФСБ, да, вот, но я этого по документам не нашел, никакого русского следа, да, вот, но мы ясно видим, что Сахащик никаких сувязей з Беларусью не разрывал, карыстаўся сітуацыяй, значыць, працаваў з Беларусью, был у лютым 22 года ён просто был мае разліковы лісток, это прамой след працы у беларускай кампаніі. Вот, потом второе, Сахаты мела аформленыя адносіны з беларускім маналітным дваром і магла выкарыстоўваць ягоных супрацоўніках на польскіх аб'ектах. Трэцяе, гэтыя адносіны былі невыпадковыя, былі ў 22 годзе і ў 23 на даволі вялікія сумы. Ну і чацвёртае, у канцы 23 года ёсць акт выкананых работ паміж Сахаты і маналітным двор. Ну і пятае, апошняе, на сёння ў 24 годзе праз беларускі фэйсбук ідзе найм людзей на працу ў Польшы і валютныя паступленні. Ну да, гэтыя дакументы не даказваюць, што там Сахашчык працоўнік КДБ там или ФСБ. Вось, яны не паказваюць, што ён там у аператыўным сэнсе працуе на рэжым. Ось. Ну і расійскага следа таксама ў гэтым пакеце будаўнічым у яго няма. Вось, а цяпер глядзіце, ну, хаця што мне вам казаць, глядзіце шырэй. Я просто ведаю, што мяне глядзяць людзі, ну, не выпадковыя, скажем так, тыя, хто прыходзіць са мной паразмаўляць, можа нешта даведацца, выказаць сваё меркаванне, вось, дзе-то можа проста паржаць. Ось, таму как бы я ведаю збольшага, хто мяне глядзіць, таму казаць вам давайте глядзець шырэй как-то так, ну, недарэчы, пахарашыўся я. Вось, зараз я вам пастаўлю кадры, ад якіх мне хочацца плакаць. Помните, песня была у Лаерского «Хочется плакать, холодного пива». Так, так, открываем. Так, что мы бачым тут зараз? Это, прикиньте,
я обнаружил, что у меня не идет стрим, когда дошел до этого места. Прикидываете? Ну, нормально я, нет? Так, сейчас отмотать, наверное, надо будет. Да, давайте, поехали. А, не, секундочку, чуть раньше. Представитель кабинета по транзиту. Павел Латушко, представитель кабинета по транзиту власти. Это Світлана Георгиевна стварае аб'яднаны пераходны кабінет. Не хочу накидывать, просто хочу падкрэсліць, зноў жа 100 раз гэта казаў, но гэта важна, да. Вот хто зараз выходзіць на сцэну, э, першы выходзіць Павел Латушка, который ўсё жыццё аддана служыў Лукашэнкі, прадстаўляў яго, карыстаўся ўсімі ягонымі фішкамі ягонага рэжыму, благамі, в смысле благамі, ніштякамі, потому что на беларускай мове блага гэта плохо, да. Вось я па-расейску сказал. Вось, ну і дальше. І вось зараз ён, ну, как бы лідар Дэмсілаў, да. Александр Азаров, представитель кабинета по восстановлению правопорядка. Александр Азаров, это который служил Лукашенко всю жизнь в Губазике, у которого вельмі дрэнная слава, шлейф садиста, што ён збіваў людзей. Я сидел с таким чалавекам, якога ён, ну, который распавядаў мне, што Азаров збіваў яго за тое, што той трапіў да яго, ну, в смысле, праз тое, што той ваяваў ва ўкраіне. То бок то ли ён не даехаў, хацеў ехаць, я ўжо там дакладна не памятаю, гэта было у СІЗА на Валадарке, но ён такое распавядаў. Ну, што тут яшчэ казаць? Нагадаю вам, што чалавек, который прымаў удзел у плане перамога, праз который пасадзілі шмат людзей, человек, который потом продавал майно плана перамога, памятаеце, да, то бок, ну, все один в один. То есть глядзіце, хто выходзіць на сцэну, то бок это вельмі паказальна, да, чыноўнік, мент, палкоўнік. Валерий Ковалевский, представитель кабинета по иностранным делам. Валер Ковалевский, да, тоже не премину заметить, да, былы дипломат, беларускі и российский дипломат, это равно КДБшник. Мама его там по уши увязла в Единой России, какие-то от Удмуртии, потом с Машенским на фотках, где-то нам працуе там в этом в отделе интеграции Беларуси с Россией, ну, нечто такое. Таксама, ну вось, бачыце, вокруг Светланы Ціхановскай зараз стаіць два дыпламата, один мент, вось, ну і зараз. И самое главное приобретение нашего движения, и большая честь озвучить этого человека как часть команды, Валерий Сахащик, представитель кабинета по обороне и национальной безопасности. Представитель кабинета по обороне и национальной безопасности краіны, якой няма. Вось, короче, нічога няма, а ёсць міністры і ёсць грошы, каб яны існавалі. Но просто я спецыяльна паказаў вам гэты момант, да, што вось на адным здымку такія людзі сабраліся. Людзі, якія, ну, типа, нібыта прадстаўляюць беларусаў, да, хаця іх ніхто не ўпаўнаважваў, а як сказал знаменитый философ-методолог Владимир Мацкевич, кто первый добежал, как бы, ну, ён кажа, гэта нормально, ну, вы ж не добежали, яны добежали,
Вось. Як яны дабежалі, хто ім дазволіў дабежаць, хто іх, легітымізаваў, літоўцы там ці хто, як кажуць. Ну, проста вы бачыце, да? І Сахашчык вельмі сумнеўны, ну, проста вельмі сумнеўны. Той чалавек з'явіўся ў берасці як чорт з табакеркі і увадзіў людзей, з пратэстаў. Казаў: не надо, всё, нічога, давайте отойдем там от облвыколкама, от этого СИЗа, не надо, все будет нормально, мэр все нам разрешит. Вот, и тут он министр и работает себе спокойно с этим, с лукашенковским режимом. Вот, и в России там строил какие-то объекты для ФСБ, и в Сирию он ездил до 2020 года. Дамаск там смотреть, восстанавливать, там что он полностью завязан в режиме был. А вот эти люди, которые вокруг Тихановской, они все связаны с режимом толстыми-толстыми канатами. И коли кажут, что это неофиты, бля, какие неофиты? Ну какие? Мартынова неофит. Кто неофит? Мельникова там неофит. Кто неофит? Латушка неофит. Да они нормальные офиты. Яны яны такіх грошаў пры рэжыме Лукашэнка і не бачылі, я так думаю, колькі яны тут атрымоўваюць. Не все, канешне. Вось. І вось у гэтай кампаніі Сахашых заходзіў у вялікую палітыку. Вось. І пасля вось у гэтых дакументаў, што я вам паказаў, пытанне ўжо не толькі да яго аднаго, пытанне ў тым, каго і чаму, каго нам і навошта у той момант прадалі как новую эліту. Ну вось гэтых людзей Азарова, Латушку, Ковалевского, Сахащика, ну это ж ну вот просто, ну, ужасно, просто ужасно. І, ну, паўтаруся, відавочная рэч, пакуль Сахашчык быў публічнай палітычнай фігурай, вакол звязаных з яго прозвішчам структур, працягваў працаваць аформлены бізнес-ланцужок з беларускімі будаўнічымі фірмамі, супрацоўнікамі і грашыма. Вось так, сябры. Это, конечно, не даказвае, што ён асабіста выконвае загады Лукашенка, але гэта даказвае тое, што ніякага разрыва з беларускім бізнес-структурамі ў яго не было. Ну, на гэтае пытанне ён павінен будзе адказваць сам. Ну, не думаю, што ён на гэтае пытанне насамрэч будзе адказваць. Ну, вот, сябры, гэта ўсё, што я вам сёння хацеў распавесці. Так. Впервые увидел Сахащика в Бресте на протестах в 2020-м. Он там был 3-4 раза и сливал протест. Давайте не будем ходить по дорогам, давайте ходить по тротуарам. Да, я вам скажу, что вообще, конечно, да. Конечно, это жесть. Паважаныя сябры, подписывайтесь, калі ласка, на мою телегу. Обычно яна у мяне нармалёвая, но бывае, што і занядбаю там, таму што, ну, там бывае няма часу. Вось, прыходзіце, записывайтесь. Цікава, колькі чалавек глядзела эфір? Не бачу. Так, і яшчэ раз дзякуй за донат, дзякуй за актыўнасць. Так, тут что-то опять с кем-то вирус в перепалку вступил. Ладно. Нет, насамрэч тут Кондратенко мае рацыю, ёсць моманты гэтыя то, што Зенон Пазняк разам з Сахашчыкам там нібыта мелі нейкія агульныя справы. 16, так, так. Так. 16, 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
Так, ну что, сколько у нас людей? 88. Ну, нормально. Ну, я зауважыў, што людзей колькасць удзельнікаў трансляцыі падае у апошні час, у апошнія 2 тыдні. Я думаў, толькі ў мяне. Не, не толькі. Так, ну што, паважаныя сябры, 40 хвілін мы былі ў эфіры, цудоўны, цудоўны таймінг. Вось, калі вы даглядзелі да гэтага моманта, то значыць, што вам гэта было цікава. Вось, ну і калі жадаеце падтрымаць незалежную журналістыку, то бок меня, можаце пачаставаць кубачкам кавы, калі ёсць у вас магчымасць. Можаце у апісанні ёсць іншыя спосабы, як мяне падтрымаць і падтрымаць свабоду слова, падтрымаць мае расследаванні. Зраблю маленькі анонс. Буквально на днях выпущу першую серыю фільма пра цэнтр беларускай салідарнасці. Таксама мне далі файныя дакументы. Не скажу, што там нейкі дзікі крымінал, но там очень цікавае то, што бачна, значыць, дакументы з адкрытых крыніц, бачна, хто дае деньги, бачна, як яны расходуюцца, на што, да, цікава. Вось, бачна, якая ідзе у соцсетках візуалізацыя. Ну, карацей, насамрэч цікава. Но цікава, магчыма, ну, не ўсім, таму што, я ж кажу вам, зрабіў 2 апошніх фільма, відоса, і было, ну, мала праглядаў. Ну, нічога не зробіш. Ну, а што, трэба рабіць? Ну, зраблю гэты, паглядзім. Проста будзеце разумець, як гэта працуе, як даюць грошы, і зразумееце, навошта людзі ідуць у каардынацыйную раду. Таму што там ёсць вельмі такая цікавая фігура у гэтай фундацыі, у ЦБС. Гэта Кабец Уладзімір. Вельмі цікавая фігура. Вось, і Анатоль Міхнавец. Анатоль Міхнавец ідзе ў каардынацыйную раду з блокам воля. Зараз, ну, я раней у гэтым блоке я там быў, і так, таму за німі так сачу немного. І то, што яны там, ну ладно, не буду абмяркоўваць там іхні план. Ну, зразумела, чаму яны ядуць у палітыку. Вось. Для таго, каб мець кантакты, мець нейкі статус, который ў Польшы прызналі каардынацыйную раду, для таго, каб проста зарабляць грошы. Ну, правильно. Ну, так і надо. Ну, я ўвогуле заўсёды паважаў мужчын і сам быў пэўны момант такі, который зарабляў грошы, адказваў за сваю сям'ю. Ну, толькі што ёсць розныя спосабы заробка, да. Вось, так што яны адрозніваюцца, да. Можна зарабляць деньги у розны спосаб, быць паважаным ці непаважаным. Ну, з іншага боку, якая каму розніца? Тут за мяжой, да. Галоўнае ж выжыць, правільна. Галоўнае выжыць, і калі людзі не могуць, не прывыклі працаваць, а прывыклі добра жыць, і ёсць магчымасць паўдзельнічаць у нейкіх фондах, тым больш, када цябе там рэкламуе Белсат, дайце 1,5%. І, кароче, і нікакіх справаздач, як заўсёды. Вось, дайце грошай, вынікаў няма, ну, нічога, нічога. А, дарэчы, сёння убачыў прыкольны коммент, зараз я уже заканчиваю. Маша Анемия где-то вклинилась в посту Олеси, которая с Кипра. Там было про подман с зубами Байпол, и там еще что-то с Байсолом было. А она с Байсола, это Маша Анемия, отказывая за украинский накірунок. Ну, и она там что-то написала, так, а что, где у вас там, типа, доказать? Скажите, пожалуйста, ответьте на этот вопрос, кто у вас там что-то там украл. Ха! А я гэтай Маше Анемии написал запрос, як калец Координационной Рады, вось, наконт как раз украинского сбора. Они там собирали сбор на подроздел, которого давным-давно няма. Понимаете? И мне люди з гэтага падроздзела сказалі: слушайте, его давно расфарміравалі, его уже няма. Вось.
А на Байсоле у іх такія зборы, которые, ну, як бы не адпавядаюць, крытэрыям, параметрам такім, якім зборы павінны быць. У іх у іх не напісана, калі збор пачаўся, калі ён скончыцца, ну, некаторыя такія. Проста сабіраюць грошы. Вось, я там напісаў пытанне, і яна мне не адказала с лістапада месяца. І тут я смотрю, Маша Анемия на "Фейсбуке", и я уже там ей бомбанул, но тоже не ответила. Ну, просто вот я говорю, вы понимаете, отношения как бы, они не отвечают на вопросы. Ну, вот я понимаю, там, что через координационную раду это там ни о чем. Но тем не менее, если вы говорите, что эту, блядь, координационную раду признают у свете как протопарламенту, какого хера чальцу протопарламента, которого признают там у свете, там тая ж Польша, працаўніца фонда, ну, кіраўнік якога любіць там адсылаць дыкпікі, не адказвае на пытанні, на цалкам легітымныя нармалёвыя пытанні. Хотя что тут здзіўляцца? Я написал у МГФ по этому пытанню, мне таксама не адказалі. Ну, дэмакрацыя. А лукашысты заўсёды адказваюць, заўсёды ў тэрмін. Пускай яны пішуць лухту, но яны адказваюць, то бок трацяць час і паперу. Все, паважаныя сябры, захожу, зачитываю апошнія ваши каментары. Так, Сергей Петрухин, я тебе скинул ссылку, покажи людям, пусть Сергей клип плачет. Не понял тебя, ну скинул, хорошо. Ты сейчас хочешь, чтобы я показал? Вирус словами скажет, дякую, Сергей, за твою працу. Да, Оксана, дякую тебе за падтрымку, тебе, Вадиму, Василине, дякую вам. І, ну, і всем, конечно, сябры дзякую. І всем сябры дзякую. І там мне Саша прислал на Револют 50 злотых. Я не смог ему отказать. Ну, в смысле, нет опции ответить ему. Вот, то, Александр, дякую тебе, атрымаў я. Так, так, Петрухин, так, подождите, там, ладно, там. Ну, все, тут какая-то идет перебранка. Так, Сергей, когда сделаем стрим, Чудинович, не знаю, Юра, не знаю, когда мы с вами зробим стрим. Так, Сергей Петрухин, так, покажи. Так, так, так. Так, что-то я вируса не понял. В личке ссылка. Ладно, ты хочешь, чтобы я тут... хорошо, вот, сейчас. Хорошо, сейчас покажу. Покажу сейчас. Невс. Зеркало, хорошо. Последнее тогда вот это. Показываю. Видите, сябры, я учусь, все-таки я нормальный чел. Я учусь, короче, делать ну, такие стримы, типа, как крутой парень. Вот сейчас показываю про Зенона Поздняка, раз мы уже сегодня говорили. Паважаныя сябры, і да, если хтосьці хочаць трапіць там да мяне эфир, кому ёсць што распавесці. Вось, так, так, вот это что ли? Вот, ага. Сейчас, окей. Так, что-то, вот, все, есть, видите, да? Видите? Тут что-то про Зенона Поздняка. Ну вот, прям написано, кстати, кто там говорил, вот прям написано. Вот, и мне подобается, что я в эфире уже там, ну, более-менее там что-то такое учусь делать. И, кстати, приходите на эфиры. Вот, у нас будет эфир с Кондратенко в наступную суботу. Калі ласка, приходьте, мы можем взять вас гостем у якости там эксперта, ці там кого яшчэ, или просто поразмаўляць. Вось, бачите, да? Кому это было адресовано. Все, сябры, вялікі вам дзякуй за тое, што падтрымліваеце, за тое, што пішаце, за тое, што прыходзіце да мяне на канал. Вось, ну, бо без вас, ну, які сэнс тады? Сэнса няма без людзей. Таму што, як кажуць Лукашенко, як кажуць Светлана Георгиевна, людзі галоўны капітал. Ну, я, конечно, так уже как бы, ну, жартую, вы ж разумееце мяне. Я з гэтага не смеюсь, таму што я так насамрэч думаю, што нічога нічога не могу это выразиться павёла. Людзі гэта самае галоўнае багацце. Самыя хорошыя людзі гэта самае галоўнае ў жыцці любого чалавека, каб яго акружалі. Ну все тады, сябры. Жыве Беларусь.
Слава Украине, Боже, храни Америку, ну и, конечно, нех жие Польска. А мы сейчас, как всегда, где моя песня? Песня, что я не поставил песню. Да, короче, вот фигня. Ну что такое? А, вот есть. Ён не з офіса, ён з двару, дзе жыццё гаворыць з намі. Камера ўключана, круг наперад, і праўда ўжо перад намі. Калі ўсе маўчаць, ён кажа, калі крычаць стоп, ён ідзе. Калі ты бачай выне, а ты вярнуся, значыць яшчэ не перамуся. Народны рэпарцёр, голас вуліцы, прамая размова. Народны рэпарцёр, пытанні людзей нас не прымусяць маўчаць ніколі. Яму кричали: стой, свой рот закрой! Ціснули страхом і турмой. Але чим мацней стискали круг, тим гучней становився дух. Народний репортер, голос вулиці, прямая розмова. Народний репортер, питання людей не примусять мовчать ніколи. Хтось міняє слово і екран, але сутність не міняється з нами. Камера не дає, хто ми і ким учора, і гэта не сховать новими ім'янами. Народний репортер, голос вулиці, прямая розмова. Народний репортер, питання людей нас не примусять мовчать ніколи. Сьогодні Петрухін, завтра кожний з нас. Покуль працює камера, правда живе у нас. Живе!